только можешь, сердце плотяное мое изменить на поимение. Живою водою жажду, как никогда тебя я. Небеса там, где ты, реки благодати, дождь милости не сходит на нас, ведь ты здесь среди нас. Только ты, Дух Святой, мое сердце видишь, знаешь, почему я плачу, смеюсь, милостью своей. Меня ты окружишь, и покой свой в тебе я найду. Только ты, Дух Святой, мое сердце видишь, знаешь, почему я плачу, смеюсь, милостью своей. Меня ты окружишь, и покой свой в себе я найду. Небеса там, где ты, реки благодати, дождь милости исходит на нас, ведь ты здесь среди нас. Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого, Amen. Пана з вами. И с Духом Твоим. Усе, що Ти учинив нам, Пане, справедливо учинив Ти, бо зграшили ми супроть Тебе, і наказів Твоїх не слухалися. Але дай славу імені Своєму і учини з нами поводле великої милосердності Твоєї. Гэтымі словамі антыфоны на ўваход распачынаем святую імшу у 26-ю звычайную нядзелю. Падчас гэтай святой імшы малюся аб ласцы жыцця вечна для памерлых сям'і Козіч, для памерлай Анны Алімпіі, для Козіч Яна ў 4-й месяц пасля яго смерці, таксама для Дмітрія. На пачатку святой імшы перапросім Бога за нашу грэшнасць і недасканаласць. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, брати і сестри, хто зграшив я вельми думкою, словами, учинками і занедбанням. Моя вина, моя вельми велика вина. Тому прошу найсвятейшую завсюди Панну Марію, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене. Нехай змилуецца над нами Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага.
справа ручається, змилуйся над нами. О, тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Молимся. Боже наш Отче, Ты у литости и милосердности наибольш проявляешь свою всемогутность. Спасылай нам завсёды Твою ласку, каб мы праз досконалое христианское життё на землі досягнули обяцаного щастя у небе, праз Пана нашего Єзуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живі і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Лічбаў. У тыя дні сышоў Пану в облаку і гаварыў з Майсеем. Узяў ад духа, які быў на ім, і даў 70 старэйшынам. Калі спачыў на іх дух, сталі прарочыць, але потым перасталі. Двое з мужчын засталося ў лагеры. Імя аднаго Элдад, а другога Медад. І на іх сышоў дух, бо яны былі запісаныя, толькі не прыйшлі ў шацёр, і прарочылі яны ў лагеры. Тады прыбег юнак і паведаміў Майсею: Элдад і Медад прарочаць у лагеры. У адказ Езус, сын Навіна, слуга Майсея ад маладосці сваёй, сказаў: Майсей, пане мой, забарані ім. Але Майсей сказаў: ці не раўнуеш ты з-за мяне? О, каб усе ў народзе Пана былі прарокамі, каб Пан даў ім свайго духа. Гэта Слова Божае. Загады Пана справедливые и радуют сердце. Загады Пана справедливые и радуют сердце. Закон Пана досконалый, умацовывает душу. Свечение Пана верное, яно дае мудрость простым. Загады Пана справедливые и радуют сердце. Боязнь Божия беззаганная и вечно трывает. Присуды Пана правдивые и усе справедливые. Загады Пана справедливые и радуют сердце. Слуха Твой научены ими, у их заховании великая узнагорода. Кто зразумее свои помылки, от укрытых помылок очисти мяне. Загады Пана справедливые и радуют сердце. От гонорли забарани слугу своего,
каб не панавалі яны надо мною, тады я буду беззаганны і вольны ад вялікай правіны. Загады Пана справядлівыя і радуюць сэрца. Читание послания святого апостола Якуба. Ну а теперь вы, богатые, заплачьте и заголосите над вашими несчастьями, что приходит до вас. Богатие ваше сгнило, и вопратку вашу поточила моль. Золото ваше и сребро поржавело, и ржа их засвечит супроть вас. Изъесть телы ваши, як огонь. Вы собрали скарб у опошние дни. Вось клича плата, якую вы затрымали працаўнікам, што жалі палеткі вашыя, і крык жняцоў дайшоў да вушэй пана магуццяў. Вы жылі на зямлі ў распуце і раскошы. Вы насыцілі сэрца ваше ў дзень зарэзу. Вы асудзілі і забілі справядлівага. Ён не супраціўляўся вам. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Слово Твое, Пане, это правда, освяти нас у правде. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той час Ян сказав Єзусу: «Наставник, ми бачили чоловіка, який у ім'я Твоє виганяв злих духов, і забороняли йому, бо не ходив з нами». Єзус же сказав: «Не забороняйте йому, бо ніхто, хто учинив цуд у моє ім'я, не зможе одразу почати злословити мене. Бо хто не супроть нас, той з нами. І хто напоїть вас кубком води у ім'я того, що ви Христові, я справді кажу вам, не стратить своєї узнагороди. А хто спокусить одного з малих гэтых, які вірять у мене, тому лепш було б, каб повесили йому на шию млиновий камінь і кинули його у море. Коли спокушає тебе рука твоя, отсячи її. Лепш табе калекаю увайсці ў жыццё, чым з двумя руками ісці ў гіену, у агонь непагасны. Калі нага твоя цябе спакушае, адсячы яе. Лепш табе увайсці ў жыццё кульгавым, чым з двумя нагамі быць кінутым у гіену. І калі вока твоё цябе спакушае, вырві яго. Лепш табе з адным вокам увайсці ў валадарства Божае, чым маючы два вокі быць кінутым у гіену, дзе чарвяк іх не памірае і агонь не гасне. Гэта слова Пана. Похваленный Иисус Христос. Подходим, детки, ближей, ближей. Не ховаемся по костеле, а подходим ближей, каб разом разважать Божие Слово. Слухали уважливо сьогоднішнє Євангеліє? Уважливо. Ну, тоді у мене до вас питання. Про які части тела сьогодні говориться у Євангелії? Ну, давайте. Глаза, Глаза, раз. Что еще было там? ноги, Ноги. Что еще? руки, Руки. А четвертое? серце, Нет, сердца там не было. Ничего про сердце не говорилось. Еще одна частка тела.
Уважліва слухали ці не? Рука, нога, вока і що ще? Не колено. Ну, что еще? Тело. Ну, тело это все тело, скажем. Але конкретно было, вы уже назвали 3, але там сегодня оговорка шла про 4-ю участку тела, еще яка 4? Голова Добре, а голова на чим? на шеї. Про шию оговорка йшла. Добре. І Єсус сьогодні говорить, що коли рука, нога ці вока з'являється причиною або спокусою до граху, то треба руку відсячи, ногу відсячи, відрізати, вока виколоти. Хотів сьогодні принести пилу, всякий топорик, але не буду вас полохати. Как у дословному сенсі ми розуміли Євангеліє сьогоднішнім, скажем, як прочитали, так і зробили, то хіба сьогодні в костел прийшли або з одною рукою, а може і без двох, а може ввогуле на костелях, бо не мали б ног, або може нас хтось привів би, бо не мали б очей. Ісус Христос сьогодні вчить нас, що усі ці спокуси, усе те дренне, рука може бути, скажем, спокусою до чогось дренного, ці нога моя, ці моє вока, яке, скажем, буде вести мене до зла, то ми повинні одречитися, відрізати усі ці обставини, усі ці моменти, які нас, скажем, приведуть до граху. Сьогодні зранку проснулися всі. Що зробили? Помылися, помолилися, покушали. Що ще робили? Що ще зробили? Поспали. Коли батьки вас покликали їсти, снідати, одразу ж усі пішли? Ні. Хто одразу ж послухався? Рука вверх. Ну, не завсёды, так? То, що наші вуші не чують, їх треба відрізати? Ні. Добре. Коли телефони у кожного хіба є, ні? Гуляєте в телефони? Гуляєте. І що, коли батьки вам говорять, покласти телефон, а треба йти вчити уроки, одразу ж кладете телефон і йдете вчити уроки? Ні. Хіба не завсёды. То що треба? Треба відсячи руку і виколоти в очі, щоб не бачити телефон? Ні, підкажу, треба батькам забрати телефон. Гэту, скажем, обставины, які ведуть дитя до непослухмяності, до граху. Просто можемо забрати телефон. Як батьки дали, купили гэты телефон, так можуть і забрати. Ну, логіка простая. Тому сьогоднішнє Євангеліє нам говорить, коли гэты обставины, наша рука, наша нога, ці наша вока веде нас до граху, ми повинні від гэтых обставин, від гэтай, скажем, случая, это, скажем, мы повинны его просто откинуть, отсячи от своего життя. Але ще важне, про шию сьогодні Ісус говорить. Коли хтось намовляє, зробити щось дренне, коли, наприклад, чоловік робить щось, говорить щось дренне, обговорює, пліткує, глусить, то Ісус говорить, лепш такому чоловіку не народитися було, або млиновий камінь, великий камінь притягнути і прив'язати до шиї. Легко було б ходити з цим камнем? Хіба легко було б плавати під водою? Ні? Ні. Ну, потонув би, так. Тому лепш було б сьогоднішнє Євангеліє вчить нас многому. Коли осінь переживаємо, так? Час, коли збираємо у саді різні, скажем, яблуки, грушки, не тільки. Яблуки хто збирав? У бабулі, дідулі? Збирали. Добре. Акуратно збирали яблуки чи ні? Чи так, просто кидали? Акуратно хіба збирали, ні? Коли у кошику чи в якимсь корзині знайдеться гнилое яблуко, а всі остальные добрые, що ми з ним будемо робити? Викинем. Викинем. Чому? Бо це гнилое може, скажем, попсуть, змарнувати усі остатні яблуки. Коли щось у нашому житті ще мене віддаляє від того, як бути добрим чоловіком, добрим християнином, то ми повинні від гэтага позбавитися, гэта відрізати, гэта викинути зі свого життя,
каб сапраўды прыйсці ў Божае валадарства. І Езус сёння нас вучыць, каб мы ўсе гэтыя спакусы, усё тое дрэннае, каб ад сябе адсякалі, каб былі дасканалымі людзьмі, каб прыйсці ў Божае валадарства. Сабе і гэтага вам жадаю. Рукі, ногі адсякаць не трэба, але трэба адсякаць усе гэтыя абставіны, усе гэтыя спакусы, якія нас вядуць да граху, каб быць дзецьмі Божымі. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, всемогущего и небачного, и у адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перед усімі веками, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. І Ён дзеля нас, людзей, зышоў з неба і ўцалавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і трэці дзень уваскрос, і ўзышоў на неба, сядзіць праворуч Айца. Судзіць жывых і памерлых, і Яго валадарства не будзе канца. Веру в Духа Святого, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разом з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз пророку веру ў адзіны святы каталіцкі і апостольскі касцёл, адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакае ўваскрашэння памерлых і жыцця. Богу, які заклікае нас да навяртання, каб аднавіць і умацаваць нашу веру, узнясём нашыя пакорныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён быў сапраўднай сям'ёй дзяцей Божых. Цябе просім. Молімся аб спакоі ва ўсім свеце, каб усе людзі жылі ў згодзе і любові. Цябе просім. Молімся за нашу айчыну, каб усе яе жыхары жылі ў братняй любові і згодзе. Цябе просім. Молімся за людзей, якія павінны прыняць вельмі адказныя рашэнні, каб яны заўсёды кіраваліся сваім сумленнем. Цябе просім. Молімся о патрэбных ласках і Божым благаслаўленні для нашага міністранта Ярослава, які сёння святкуе свой дзень нараджэння, каб добры Бог далей благаславіў у яго паслузе і жыцці. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы аб ласцы жыцця вечнага для памерлай Козіч Анны Алімпіі, для Яна ў 4-й месяц пасля яго смерці і таксама для Дмітрыя. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы былі гатовыя да ахвяраў, якіх патрабуе ад нас вера ў Езуса Хрыста. Цябе просім. Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, жывучы на зямлі, імкнуліся да вечных каштоўнасцяў і ў Цябе шукалі дапамогі. Праз Хрыста, Пана нашага. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пану Бог прими ахвяру с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего,
а так само на користь нам. Милосердный Боже, прими нашу ахвяру и учини, как праз її открылася для нас криниця усілякого благословлення, праз Христа Пана нашого. Пан з вами, угору серці. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа, Пана нашага, бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам жыццё вечнае. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, даму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыцця в хвале. Успамінаючы смерць і смёртвы паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што учыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Александрам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твою ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыі,
со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами и усими святыми, якие спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Просим Тебе, Пане, збав нас від усього злого. Дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсёды вольні від греху і заховані від усілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя Збавця нашого Єсуса Христа. Бо Твоє благодарство. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавый згодно с Твоей волей, дарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде с вами. Передайте ближнему знак супокою. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру Єгоною. Пане, я не вартий, каб Ти вийшов до мене, але скажи тільки слова, і будь здоров'я душа моя.
душа просила Господь, упование мое и сила нашел. Боги, я все, что душа просила, я доверяю лишь Ему, я доверяю лишь Ему, я доверяю своему Богу одному. Я доверяю лишь Ему, я доверяю лишь Ему, я доверяю своему Богу одному. Господь, упование мое и сила нашел. Благие все, что душа просила, Господь, упование мое и сила нашел. Благие все, что душа просила, я доверяю лишь Ему, я доверяю лишь Ему, я доверяю своему Богу одному. Я доверяю лишь Ему, я доверяю лишь Ему, я доверяю своему Богу одному. Ты ведаешь сердце мое, ты ведаешь думки, с якими меня просто. Ты ведаешь все, что наполняет меня. Ты мой Господь. Ты ведаешь сердце мое, ты ведаешь думки, сети меня просто. Ты ведаешь все, что наполняет меня. Ты мой Господь. Твои пальцы меня напили до реки, меня мутили твои очи, мною захоплялись твои кусты, мне допустихались. Молимся.
Усемогутний Боже, нехай найсвятейший сакрамент обновить нашу душу и тело, как мы могли стать спадкоємцями хвали Христа, з яким разом терпим, обвящаючи смерть ягоную, який живе и володарить на веки вечные. Пане Єзу, про заступництво Марії, Матці Твоєї, яка народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юзефа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народження. Прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженого дитяті, якое духовно хочу усиновить, якое знаходиться у небезпеці аборту. Прошу, дай його батькам любов і відвагу, щоб вони не забивали свого дитяті, а покинули йому життя, яке ти сам гэтому дитяті предвизначив. Amen. Послухаємо душпасторські об'яви. Святий Ружанець на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак Маці Божай Ларытанскай, у аўторак Каралевы ўсіх святых, у сераду Маці Божай Ліхеньскай, чацверг Маці Божай Грамнічнай, пятніцу Маці Божай Кормячай, у суботу ў спамогі веравызнаўцаў, нядзелю 18 гадзін Маці Божай Ласкавай. Інтэнцыя святого Ружанца на кастрычнік. Молімся, каб Бог благословіў тых, хто падтрымлівае місійную справу Касцёла. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 27 верасня успамін святога Вінцента де Поля, святара. 28 верасня успамін святого Вацлава, мучаніка. 29 верасня перажываем свята святых арханёлаў Міхала, Габріэля і Рафала. Святы арханёл Міхал з'яўляецца апекуном каталіцкага касцёла на Беларусі, таму асабліва у гэты дзень молімся за нашых пастыраў, а таксама за ўсіх вернікаў касцёла на Беларусі. У гэты дзень у парафіі Нецяч парафіяльны адпуст. 30 верасня успамін святого Гераніма, святара і доктора касцёла. 1 кастрычніка успамінаем святую Тэрэзу ад дзіцятка Езус, панну і доктара касцёла. Гэта таксама першая пятніца месяца. Ушаноўваем найсвяцейшае сэрца пана Езуса, набажэнства да сэрца збаўцы а гадзіне 9 пасля супольнага ружаньца. Таксама 1 кастрычніка ў гэты дзень распачынаецца месяц ружанцовай малітвы. У нашай парафіяльнай святыні ружанцовае набажэнства будзе адбывацца штодзённа ў буднія дні а гадзіне 8:30. Ружанец праводзяць ружанцовыя групы, а вечарам а гадзіне 18 ружанец будзе супольны. У нядзелі а гадзіне 18 ружанец праводзяць вызначаныя ружанцовыя групы. Для дзяцей ружанцовая малітва будзе па суботам а гадзіне 16. Таму заахвочваем, сардэчна запрашаем да супольнай ружанцовай малітвы альбо тут у касцёле, а таксама, калі няма такой магчымасці прыйсці да касцёла, то калі ласка, маліцеся гэтай малітвай у сваіх сем'ях. 2 кастрычніка успамін святых анёлаў-ахоўнікаў. Гэта таксама першая субота месяца. Ушаноўваем безаганнае сэрца Марыі, набажэнства да Маці Божай. Адбудзецца а гадзіне 9 пасля супольнага ружаньца. Наступная нядзеля, 3 кастрычніка, гэта першая нядзеля месяца, адарацыйная нядзеля. Пасля святой імшы а гадзіне 9 адбудзецца выстаўленне найсвяцейшага сакраменту, адарацыя да гадзіны 13 і пасля імшы а гадзіне 13 працэсія эўхарыстычная і змена ружанцовых таямніц. У Беларусі першая нядзеля кастрычніка гэта таксама дзень малітвы за выкладчыкаў, настаўнікаў, выхавацеляў, катэхетаў. Таму будзем памятаць аб іх і ў нашых малітвах. У нашай парафіі ўжо распачаліся ўрокі рэлігіі. Хто яшчэ не запісаўся, калі ласка, прыйдзіце даведацца да сястры Халіны ці сястры Дануты, або запазнайцеся з планам катэхезы на дошцы аб'яваў, ёсць таксама, так? І ўжо прыходзьце запісвацца непасрэдна на урок да сясцёр.
Дякуємо за ахвяраванні, за дары, якія вы прыносіце на патрэбы вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні. Яшчэ на гэтым тыдні можна прынесці гэтыя дары ці ахвяры альбо на плебаню, альбо тут у закрыстыю. У закрыстыі запісваем на святыя імшы выпамінковыя, на ўрачыстасць усіх святых, на дзень задушны, праз усю актаву. Таксама ў закрыстыі можна набыць календары на новы 2022 год. У закрыстыі пры выхадзе з касцёла можна набыць новы нумар нашай дыяцэзіяльнай газеты «Слова жыцця». Вельмі цікавы нумар. У гэтым нумары ёсць таксама артыкул, стацья, інтэрв'ю з арцыбіскупам Тадэушам Кандрусевічам, і таксама ёсць ужо інтэрв'ю з новым мітрапалітам, арцыбіскупам Юзефам Станеўскім. Таму, калі камусьці гэта цікава, маю надзею, што ўсім цікава, што адбываецца у касцёле ў Беларусі, не толькі ў Беларусі, але і ва ўсім свеце, то, калі ласка, можна набыць гэтую прэсу. Дзякуем усім, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці парафіі. Дзякуй вам, дарагія мае, за добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці працай, ахвярамі і малітвай. Ну а цяпер на тыдзень працы, абавязкаў нашых, прымем Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Няхай будзе праслаўлёны найсвятейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Христа, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амин. Няхай будзе праслаўлёны найсвятейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Христа, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амин. Няхай будзе праслаўлёны найсвятейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Христа, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амин. Во ім'я Отца і Сына і Духа Святого. Амин. Нech будет прославлен Иисус Христос. Напоминаю, что ружанчик начинается, как Ксенс Парабоши объявил, поэтому всех деток, кроме религии, ждем в субботу на 4 часа на ружанчик. Хорошо? Обязательно все приходим. И кто еще хочет с деток записаться в хор детский, запишитесь, будете красиво петь. Хорошо? Обязательно. Все, ждем на религии.